Добрай раніцы, сябры! Мяне завуць Наста, і вы глядзіце «Разумную раніцу». І гутарка сёння пойдзе пра кветку, простую, сціплую, пяшчотную, але неверагодна прыгожую, як наша краіна. Вы дакладна ведаеце, што тчэ забыўшыся рука замест персідскага ўзора, правільна, цвяток радзімы васілька. Я мяркую, што вялікі беларускі паэт Максім Багдановіч у вершы «Слуцкія ткачыхі» нездарма ўзгадаў менавіта гэтую кветку. Тугу па роднай зямлі ён звязаў менавіта з васільком. Валошка — неафіцыйны сімвал нашай краіны. Толькі паглядзіце, якая яна прыгожая. Гэта расліна сямейства астравых, налічвае больш за 500 відаў і бывае розных колераў: белага, жоўтага, ружовага, блакітнага, сіняга, фіялетавага, чырвонага. Хаця сёння вылучаюць нават асобны колер, які атрымаў назву ў гонар гэтай кветкі — валошкавы. Нам, беларусам, больш звыклая вось такая валошка сіняга колеру. І рада вам сказаць, што менавіта сіняя валошка абрана раслінай 2025 года Беларусі, абышоўшы чабор і верас. Расце такая кветка ў лясах, на лугах, уздоўж дарог, на пашах. Цвіце з чэрвеня па верасень. Валошка — расліна лекавая, дапамагае ў лячэнні розных хваробаў. Вядома, што валошка нават утрымлівае аскарбінавую кіслату. Робяць з валошкай і розныя стравы, напрыклад, салаты ці гарніры. Здабываюць з валошкі і натуральны фарбавальнік характэрнага колеру. Ёсць у Беларусі нават марозіва са смакам валошкі. Займае сваё пачэснае месца валошка і ў традыцыйнай культуры. Сімвал вернасці, рамантычнай любові і шчырасці, элемент вясельных упрыгожванняў. Таксама можна пабачыць валошку і на вышытых ручніках. Валошку, як прыгожы мастацкі сімвал, можна пабачыць у Беларусі і на пляцёжных картках, і на самалётах нашай краіны. Упрыгожвае валошка таксама плакаты да дзяржаўных святаў і важных дат у Беларусі. Паглядзіце, вы звярнулі ўвагу на гэта цудоўнае ўпрыгожванне? Гэта маёй матулі. Валошка яшчэ і сімвал Беларускага саюза жанчын. Беларускія прыгажуні з гонарам носяць такія валошкі і нясуць у гэты свет прынцыпы дабрыні, міру, радасці, падтрымкі, пяшчоты і любові. «Разумная раніца» жадае вам усяго найлепшага, і заўважайце прыгажосць вакол сябе. Так жыццё становіцца шчаслівым. Добрага дня, сябры!